Лукашенку давялося тэрмінова звярнуцца да лекараў. Што здарылася? Чупали недавно. Бачылі такі зефір? Не ўжывайце яго. Гэта можа быць небяспечна. І мы не жартуем. Глядзіце да канца. Страляніна ў рэзідэнцыі. Ахоўнік адкрыў агонь. Параненыя супрацоўнікі. А машына генерал-майора падпаленая. Дыверсія на найвышэйшым узроўні і ўрокі гісторыі. Цэнзура. У эфір выпадкова пайшло тое, што Наталя Эйсман загадала выразаць. Словы, якія беларусы не павінныя былі чуць. Шчырасць, якой яшчэ не было, захавалі адмыслова для вас. Беларускі рэжым парушаны. Госці з суседняй краіны замахнуліся на святое, чужое. Тым часам сам старык кіраўнік адлятае ад Беларусі. Зусім ужо паехаў, а краіна выходзіць з АДКБ. Трагедыя ў мінскім метро, тэрор ад Кубракова і мільярды за генацыд. Гэта ды шмат што іншага ў праграме «Прабел». Запаўняем прабелы пра Беларусь, ды ўсё самае важнае і цікавае, што з ёй звязана. Мы бы хотели выразить солидарность с журналистами Республики Беларусь, незаконно заблокированными во вражеской интернет-платформе YouTube. Есть что дополнить, Дмитрий? Ну, тут нема чего дополнить. Игорёха Тур так само больше не сможет дополнить. Знаете, как все это называется? Политика. Меня зовут Игорь Тур, и я дополнил тему. Вітаем вас, шановныя гледачы. 7 красавіка адзначаўся сусветны дзень здароўя. З гэтай нагоды ў прэс-цэнтры Магілёўскага абласнога цэнтра гігіены і эпідэміялогіі адбылася адмысловая прэс-канферэнцыя. Яе дэвіз гучаў вельмі аптымістычна. Разам да здароўя, разам з навукай. Цікава, а раней яны гэта рабілі не з навукай, з рознымі знахарамі ды шаптунамі, бралі прыклад з Расіі, хіба дзе розныя экстрасэнсы ды народныя цэліцелі з экрану не вылезаюць. Як пачалося з Чумака з Кашпіроўскім, гэтакі працягваецца. Але ж у Магілёве не такія. Там навукай цікавяцца. Тлетворное влияние Запада. І як вынік гэтага ўплыву ў медыцыне адны грантасмокі, грантасосы, пра што і паведаміў сам лекар, анестэзіолог і рэўматолог. Уже третий год подряд получают наши врачи, сотрудники кафедры, гранты президента Республики Беларусь в здравоохранении. В 2024 году был получен грант, в 2025 году был получен грант, в 2026 году получен грант президента. Вельмі ж нагадала гэта. В моем доме не выражаться. У каментарах людзі здзіўляюцца, хто так спужаў маладога лекара, ажно заікаецца. Ці хто з пугай стаяў за кадрам, ці ён так мікрафона прапагандыстаў спужаўся. Будзем спадзявацца, што медыцынскімі інструментамі ён валодае лепш, чым словамі. І да гэтага доктара трапіць не страшна. Тым часам да дактароў на мінулым тыдні трапіў і Лукашенко. Яму прыйшлося прайсці медагляд, але незвычайны. Меня щупали недавно. Это портативный... А што ў яго дакладна шчупалі і як? Подказала докторка новооткрытой 42-й Менской поликлиники. Здесь есть все датчики, гинекологические, линейные датчики. Непрыемная, мабыць, працэдура наведацца да уролага, але ўзрост бярэ сваё. 72 гады не жарт, берагчы здароўе трэба. А тут адныя нервы, бо народ яму дастаўся не такі, як у яго сябрука Кім Чен Ына. Вы знаете, люди у нас не очень всем доверяют, такие с хитрецой умные люди. Ну і такія беларусы разумныя, што ўсё пішуць і пішуць, скардзяцца і скардзяцца, спакою не даюць. На святое ўжо замахнуліся, нават на зефір беларускі. Але хіба гэта не правакацыя, што ад зефіру праняло ўсю краіну? У прамым сэнсе. Красный пищевик. А мы как-то обсудим тот факт, что ваш зефир на мальтите можно вместо слабительного использовать. У меня сутки болели все кишки от одной зефирки. И еще сутки я отходила от этого пиздеца. Помянем тех, кто за раз сожрет полпачки. Прапануем такі зефір ад чырвонага харчавіка чыноўнікам, якія праштрафіліся. Яшчэ падчас нарада ў Лукашэнкі выдаваць, напрыклад, Снапкову за тое, да чаго давялі беларускую біятэхналагічную карпорацию. В уставный фонд предприятия внесли бюджетные средства в размере 226 миллионов рублей по предложению господина Снапкова. Акрамя таго ж, у карпорацыю закінулі кітайскія крэдыты
На 600 мільёнаў долараў заробкі супрацоўнікам далі на 16% большае, чым у сярэднім па Мінскай вобласці. Вось што, называецца, нацыяналізавалі некалі паспяховую кампанію. Что в этой ситуации делает руководство? Идет привычным путем, с протянутой рукой за дополнительной государственной поддержкой. За такое не одну зефірку трэба, а цэлы пачак, і назву змяніць на карупцын. І за кратамі чыноўнікаў-карупцыянераў на такім зефіры з вадой трымаць. Коллега, которая меня недолюбливает, дала в дальнюю дорогу такой зефир. Это дружественный жест, как думаете? Хіба пасля такога можа быць у Лукашэнкі спакой? Читаю я там, что вы подписываете, не буду называть где, потому что в меня через них эти соцсети завалили этим материалом. Половина точно брехня. Але выходзіць, што другая палова праўда, нават паводле Лукашэнкі, які, мабыць, і не ведае, як яго цэнзуруюць. Варта было таму толькі трохі праўды сказаць і пра дыктатуру ў Беларусі, і пра тое, як падманваюць палякаў, літоўцаў і латвійцаў, якія ламануліся да нас за быццам бы танным палівам. А яшчэ ж Лукашенко звярнуўся да Украіны і нават запрасіў украінцаў у Беларусь. Вось як стала пасля цэнзуры. У нас еще терпимо. Едут все заправляться к нам. Цены движутся. И это не от нас зависит. Вось як было насамрэч. Мы пакажам гэтыя словы цалкам. Яны захаваліся дзякуючы аднаму з непадрэзаных сюжэтаў. Відаць, так усе былі занятыя гэтымі блокіроўкамі, што не прасачылі. У нас еще терпимо. Едут все заправляться к нам. Вот эти все вражеские государства, я, конечно, их врагами не считаю, но так, вражеские, едут в диктатуру заправляться. Ну, мы им заправляем автомобили, но по другим ценам. Уже ближе к тому, что в Польше, Литве, Латвии и так далее. С Украины, правда, не едут, потому что там они границу полностью закрыли. Ну, приедут, пусть заправляются. Мы не против. І украінцы ж могуць прыехаць, толькі гэта будзе ЗСУ на танках пры падтрымцы БПЛА на Астрашыцкі гарадок. Калі Лукашенко не супакоіцца, дапамагаць расейцам наносіць удары па ўкраіне і вырабляць для іх зброю. Махлююць прапагандысты, ды так, што нават YouTube не вытрымаў, знёс 3 іхныя каналы. За гэта, як кажуць, падзяка суперразведчыку Раману Пратасевічу, які працягвае працаваць у стане ворага. Дапамажы ўжо свайму кіраўніку Івану Церцелю з Анжэлікай Мельнікавай, в якой то быццам кватэры знаходзіць, то быццам у сілоўні яна. А перад выбарамі ў каардынацыйную раду з ёй абавязкова інтэрв'ю даць трэба. Таму, Рома, давай, жгі. Махлююць Лукашенко і вайскоўцы, каб паказаць, што армія ў нас ого-го якая, упасці не падняцца. Врут меньше, потому что знают, что я контролирую. Последнее совещание, правда, вы не все слышали, и не надо вам это слышать, с военными. Врут немало, но меньше. Часам Лукашенко ўсё ж кажуць праўду, але тады ўзнікае іншая праблема. Говорят, что у нас не хватает в здравоохранении людей. Говорят, там еще где-то не хватает. Я это мимо ушей пропускаю. Дык выходзіць, што Наталья Эйсман з Віктарам Хрэніным не падманваюць, а кажуць толькі тое, што іх шэф хоча пачуць, і тое, у ва што ён сам верыць. Сапраўды сюжэт, як у Габрыэля Маркеса. А якая ж фантазія ў Лукашэнкі? Ён нават назваў сябе выратавальнікам Міколы Статкевіч. Спасли мужика, который взрывал, который хотел перевернуть страну, убить президента. Нагадаем толькі, што Міколу Статкевіча пасадзілі 31 траўня 2020 года задоўга да масавых пратэстаў супраць фальсіфікацыі выбараў Беларусі, а за кратамі яго з добрым здароўем афіцэр давялі да інсульта. Затое Лукашенко дазваляе сабе павучаць медыкаў, каб яны працавалі, як таты Карла. Не надо плакаться, что вы больше 8 часов в сутки работаете. Медики – это как президент. Сколько надо, столько и работаем. А куда деться? За апошні тыдзень, дарэчы, сам Лукашенко 3 працоўныя дні на лёдзе пракатаўся. Ці не праваляўся, можа, нам таксама не паказалі, адцэнзуравалі. Як вам такі графік? Але каго гэта турбуе, калі стары кіраўнік Беларусі ўсё больш адлятае ад Беларусі? Так сказаў стары, нібыта зараз ёсць новы. Нават не ведае памеры краіны, якой кіруе. Нельзя сделать так, чтобы на окраинах нашей страны, подальше от Минска, там 1500 километров, 300-400, люди отвергали минчан. 1500? Чулі? Памеры Беларусі 560 на 650, а Мінск фактычна ў самым цэнтры. А я вам зараз, Александр Ігорыч, карту пакажу з 4 кропкамі. Вось тут Хоцімск, а тут Брэст ці Берасці. Ну ніяк не 1500. Затое ад Мінску ўсяго 330 кілометраў да Смаленску. А вось да Бранску сапраўды 1500.
Значит, хорошие сапоги надо брать. А вы як лічыце, пішыце ў каментарах, калі для вас гэта бяспечна. Яшчэ раз пра 5000 кіламетраў і пра 4 пазіцыі. Літаральна на днях міністр абароны Віктор Хрэнін заявіў, што НАТО нібыта рыхтуецца да вайны ўжо ў найбліжэйшыя гады. Але, як заўсёды, без канкрэтных доказаў, у яго закрытыя дадзеныя разведкі. Падобныя заявы гучаць рэгулярна на фоне вайны Расіі супраць Украіны, якую афіцыйна Мінск падтрымлівае. Паводле Хрэніна, краіны альянсу нарошчваюць ваенныя выдаткі, ігнаруюць мірныя ініцыятывы Мінска і робяць стаўку на сілу. У адказ Беларусь заклікае да больш цеснай вайсковай каардынацыі ў СНД. А чаму не ў АДКБ? У Ереване заклік пачулі. Лідар Арменіі Нікол Пашынян заявіў аб выхадзе сваёй краіны з АДКБ. Ды што там Ереван? Лукашенко заявіў, што да яго парадаў прыслухаліся нават у Вашингтоне. Кстати, американцы молодцы, они начали делать то, что я Трампу посоветовал в последних переговорах. Могу уже сегодня сказать. Приехали к нему израильтяне. Про Холокост, про все забыли, газу выровняли, детки погибли, там люди погибли. Начали его звать против Ирана воевать. Пошел. Что делать сейчас? Ён абвінаваціў Ізраіль, што той не сябруе са сваімі суседзямі. Притом, посмотрите, страна с кукиш, население, как у нас, Сирия враги, на севере Израиля, на юге Ливана враги, в Иране враги, везде враги. Весь мусульманский мир враги. И везде начали бомбить. А с таким государством и с таким населением весь мир не прихватишь. А сам хіба лепшы, ці што? Таксама ў контрах амаль з усімі сваімі суседзямі, толькі з Расею яго мір, дружба і жвачка. І тое тыя перажуюць і не заўважаць. Ці ўсё ж такі страх настолькі вялікі, што нават яго сілавікі называюць Расею не іначай як замежнай дзяржавай або суседняй краінай. Нядаўна магілёўскія міліцыянты паведамілі, што прыцягнулі да адміністрацыйнай адказнасці жыхара суседняй краіны. Цікава якой? Ды што той нарабіў? За одну поездку умудрыўся 7 разоў парушыць хуткасны рэжым. Это ж трэба пры рэжыме парушыў рэжым. Двигался со скоростью 131 км в час. Ну это максимум. При разрешенном 90. Нормально. Это точно мои тачки. Ехал 112, при разрешенной 50. Не дапамагло і тое, што дарожныя знакі перавялі на расейскую мову, як таго патрабаваў кіраўнік рэжыму. Вывесили табло. Выконвай хуткасный режим. Ну, понятно, мне, как белорусу, понятно, что хотел сказать автор. Едет русский человек или русскоязычный белорус, который лучше знает русский язык. Выконвай. Хуткасный. Но понял, что режим. Неужели опять диктатура Лукашенко? Вот он тут ездит, и режим написано. Пришлось вернуть название нормальное. Цікава, жыхар якой суседняй краіны гэта мог быць? Можа, ён з Эстоніі, кшталту, калі эстонец не любіць хуткай езды, але ж Эстонія не мяжуе з Беларусю. Да і там прытрымліваецца іншай расійскай прымукі. Ніжэй едзеш, далей будзеш. Таму і пакінулі Расію далёка ззаду. Дык хто гэта мог быць? Украінцы па Беларусі не гойсаюць, літоўцы вось паспрабавалі, дык ледзь ногі, дакладней, фуры вывезлі. Відаць, пытае пра краіну кубракоў у падначальных. Адгадайце, што за краіна? Пачынаецца на «рэ», заканчваецца на «сея». Маўчаць тыя не могуць узгадаць. Цяжкое пытанне. Як у анекдоце ад папярэдніка Кубракова Караева, які ён распавёў студэнтам. На 4, кто ответит, тому сразу оставлю оценку «хорошо». Какого цвета учебник? Молчание. Он говорит, хорошо, говорит, ответ на удовлетворительно. Какой предмет сдаем? Задней парты голос. Во валит, гад. Але тыя нават не засмяяліся, ці то не зразумелі, ці то расказаў абы-як. Затое падначалены лыбіцца. Кажуць, дурань смяецца з анекдота двойчы. Першы раз разам з усімі, а другі раз як дойдзе. А падхалім спачатку разам з начальнікам, а потым як дойдзе. Калі дойдзе. Мы ж вяртаемся да Кубракова. Калі яго намеснік Карпянкоў любіць асабіста біць шкло, то яго начальнік не супраць біць людзей. Было гэта, калі ў Менску спалілі аўтамабіль генерал-майора Алексея Волкова.
Адбылося это фактычна каля яго дома ў элітным раёне, побач з рэзідэнцыямі, і выглядала як дыверсія супраць прадстаўніка сістэмы Лукашенка. Падпальшчыкам падпольным быў малады расеец, ці, як выражаюцца міліцыянты, жыхар суседняй краіны. Ён атрымаў заданне праз Darknet і падпаліў машыну ноччу. Ужо праз некалькі гадзін яго затрымалі, пасля чаго, паводле яго слоў, пачаліся збіцці і катаванні. Ён сцвярджае, што падчас допыту да яго асабіста прыходзіў міністр унутраных спраў Іван Кубракоў. Пагражаў, ужываў гвалт і патрабаваў прызнання. Ну чым жа ён горшы ад Карпенкова? Яго нават вуха такое падбітае, баявое. Праўда, адбылося гэта ўсё не зараз, а 5 гадоў таму, у 2021 годзе. Спачатку справу кваліфікавалі як тэрарызм, пазней перакваліфікавалі, але прысуд застаўся жорсткім, шматгадовы тэрмін у калоніі. На шчасце, падпальшчыка экстрадавалі на радзіму, з турмы ён адправіўся на вайну ва Ўкраіну, адкуль шчасліва ўцёк за мяжу. Пакуль Расія беспаспяхова спрабуе акупаваць Украіну, лукашэнкаўскай генпракуратуры зноў перагледзелі шкоду ад нацысцкай акупацыі. Цяпер яе ацэньваюць ужо больш як у 6 трыльёнаў долараў. Паводле следчых, гэта звязана з новымі дадзенымі ў справе генацыду беларускага народу. Памятаеце, што швед займаўся. І новымі метадамі падліку. Відаць, праз ChatGPT зараз ужо лічылі. Сума не канчатковая і можа яшчэ вырасці. Ну а яшчэ ж інфляцыя. Раней гэтая сума ўжо некалькі разоў павялічвалася. Ад сотняў мільярдаў да 4 з хвосцікам трыльёнаў у 23 годзе. Падначаленым Бычака варта не спыняцца. Трэба прад'явіць рахунак французам за вайну 1812 года, шведам за паўночную вайну, а пасля і да палякаў з літоўцамі чарга дойдзе. Хаця палякам ужо падлічваюць. Гэта ж астранамічныя сумы грошай. Вось дзе краіна зажыве, наколькі пакаленняў хопіць. Толькі як іх спагнаць, гэтыя грошы? Не аддадуць жа. На Крэмль спадзявацца няма чаго, яны вось ва Ўкраіне захраслі. Застаецца толькі з Трампам сябраваць, а раптам дапаможа. Прыйдзецца вызваліць для гэтага ўсіх закладнікаў, палітвязняў. Дарэчы, іх ужо вызвалілі больш за 2000, толькі, на жаль, пакуль не ў Беларусі, а на Кубе. У Беларусі пакуль стабільнасць, але яна можа парушыцца. Як гэта здарылася ў Іране. Там адбыўся замах у рэзідэнцыі кіраўніка краіны. Ахоўнік адкрыў агонь. 2 іншых ахоўнікаў забітыя. Гэта не фейк, а самыя сапраўдныя падзеі. Праўда, гістарычныя, але гісторыя нас вучыць таму, што можа быць і цяпер. Тое адбылося ў 1965 годзе. Тады 25гадовы ахоўнік Шаха адкрыў агонь па тым, каго ахоўваў. Шах не пацярпеў, а вось 2 ахоўнікаў былі забітыя, забілі і самого нападніка. Так што Лукашэнку трэба баяцца не тых, каго ён называе беглымі, а свайго атачэння. Нагадаем, што замах на кіраўніка краіны адбыўся 10 красавіка 1965 года, а праз 46 гадоў 11 красавіка кіраўнік іншай краіны зрабіў замах на грамадзян сваёй краіны. Так кажуць, што ж гэта за краіна, спытаем у Змітра Лупача. Прывітанне, Змітер. Прывітанне. Гэта краіна наша Беларусь. І нападнік гэта ніхто іншы, як Лукашенка. Чаму? Давайте паглядзім у сюжэце. У гісторыі Беларусі была бадай адна справа, у якой ад самага пачатку ўсё было зразумела. Яшчэ не развеяўся дым пасля выбуху, а ўлады былі ўжо гатовыя адказы. 11 красавіка 2011 года. Менск, метро Кастрычніцкая. Гадзіна пік. Людзі вяртаюцца з працы. І раптам выбух. 15 загінулых, больш за 200 параненых. Самы гучны тэракт у сучаснай гісторыі краіны. І ўжо літаральна назаўтра злачынцаў знайшлі. Паказалі відэа. Чалавек з сумкай пакідае на лаўцы, адыходзіць. Выбух. Усё выглядае проста і зразумела. Вінаватымі прызналі Дмітрыя Канавалова і Уладзіслава Кавалёва. Суд адбыўся ў тым жа годзе. Канавалаў віну прызнаў, Кавалёў не. Але абодвух прыгаварылі да расстрэлу. Прысуд выканалі вельмі хутка. І гэта толькі дадае пытанняў. Чаму такая спешка? І з гадамі іх не менш, а больш. Чаму менавіта красавік 2011? Каму это было патрэбна? Напрыканцы 2010 выбары, разгон пратэстаў, арышты кандыдатаў. Эканоміка трасецца, абвал рубля, дэфіцыт валюты, чэргі ў абменніках. Рэжым губляе і ўнутраную, і знешнюю легітымнасць. Напружанне расце, улада пад пагрозай. І тут выбух у метро, як выратаванне для ўлады. Таму выбух спачатку хацелі звязаць з выбарамі і перадвыбарчай лібералізацыяй. Психически неуравновешенные люди, которых могли использовать в любое время те, кто очень хорошо разбирался в обстановке.
Але пасля ўсё ж іх зрабілі проста крыважэрных тэрарыстаў. Лукашенко быў упэўнены, больш выбухаў не будзе, таму не пабаяўся спусціцца ў метро разам з 6гадовым сынам. Нічого, што там усё ў крыві, хай прывыкае. Злачынства раскрылі з маланкавай хуткасцю. Вядома ж, народу гэта паведаміў ніхто іншы, як сам Лукашенко. Сегодня в 5 часов утра преступление было раскрыто. Чекистам и милиции понадобилось всего лишь сутки для того, чтобы вчера в 9 вечера по подозрению в преступлениях провести блестящую операцию и без шума, выстрелов и трескотни задержать исполнителей. Які ж быў матыў у злачынцаў? Для дестабилизации обстановки республики Беларусь. Хто б сумняваўся? Але ж ці так адказвае сапраўдны злачынца? Гэта ж мова пратакола, а не жывого чалавека. Гэта як хуліган, які ў бойцы зломіць свайму праціўніку шківіцу, скажа: «Я нанёс яму удар з мэтай прычынення цяжкіх цялесных пашкоджанняў». Не верыцца? Так і тут. Таму без замовы на самым высокім узроўні тут не абышлося. Можна запярэчыць, не можаш улада забіваць сваіх грамадзянаў. Але ў беларускай гісторыі ўжо былі Захаранка, Ганчар. Лукашенко не пашкадаваў нават тых, хто прывёў яго да ўлады. То што яму нейкія незнаёмыя людзі, калі ўлада на валаску? Таму пытанне не ў магчымасці, а ў мэтах. Хто стаяў за выбухам, кожны робіць высновы сам. Але асабіста ў мяне сумненняў няма. Зміцер Лупач, Рабел. Што ж, рана ці позна гісторыя гэта стане вядомай. Як думаеце, Зміцер? Думаю, што стане, бо няма нічого патаемнае, якое не стане вядома. І я думаю, мы это ўсё даведаемся, або амаль усё. А каб ведаць, што адбываецца ў Беларусі, актуальныя падзеі, заставайцеся з Нехтай і Белсатам, мы абавязкова вам распавядзем пра ўсё самае важнае і галоўнае, што турбуе краіну і свет. Дзякуй, што былі з намі, калі для вас гэта бяспечна. Падпісвайцеся на канал, ставце падабайкі, дзяліцеся відэа з сябрамі. Сустрэнемся праз тыдзень. Да пабачэння. Да пабачэння. Глядзіце Прабел.